Ці можна казаць пра тое, што візіт Лукашэнкі ў Кітай рыхтаваўся проста на апошнюю хвіліну, літаральна улічваючы, што ён ўсё ж такі прыехаў на выпускны да свайго сына Мікалая. І калі не, чаму пра гэта загадзя нічога не пісалі, не піарылі гэты візіт, як папярэднія візіты ў Кітай? Ну, тут не толькі Кітай, а в цэлы рэгіён Паўднёвай і ўсходняй Азіі, як было заявлена афіцыйнымі крыніцамі, безумоўна, рыхтаваўся загадзя, баяліся, напэўна, сарочыць, што нейкія абставіны внутры Беларусі альбо вакол Беларусі, можа быць, прымусіць сарваць гэты візіт, но все-таки вырашылі, што это настолькі важна, што сарваць такое немагчыма. І мне это спадабалася панядзелак, учора раніцай, першы дзень, калі візіту, калі была сустрэча Лукашенка і Сі, і такі абмен звычайнымі дыпламатычнымі фразамі, і Сі кажа, што адразу з Мінска? Лукашенко, не, я там в Москве быў 2 дні. Мне это так уразіла. То бок Сі нават не пацікавілася, ці не паведаміў, што Лукашенко там недзе з Пуцінам сустракаўся, ці ён не мог выпадкова это сказаць в якасці нейкага здзеку, што не заўважыў гэтую сустрэчу. А ніхто і не заўважыў, бо ніхто ж не паведамляў. Ну так, думаю, сапраўды для Сі это прашло незаўважаным, і в тым сэнсе, што Лукашенко-то все думаюць, што вось он прыехаў скардзіцца на Пуціна, свайму кітайскаму калегі, старэйшаму брату. На самой справе Сі уже старэйшы брат, Пуцін на старэйшого не цягне, он такі сярэдні, а Лукашенко малодшы, да. Так што самы старэйшы будзем правільна градацыю вызначаць в этой троіцы Сі. І Сі нават не ведаў, што Лукашенко там недзе быў з Пуціним. Канешне, не. Все гэтыя, дарэчы, мяне трошки, скажем, мягко раздражнялі все гэтыя СМИ, нават, ладно, не просто в комментах, а от серьезных людей, серьезных спикеров с прозвищами, все это выказывания, что Лукашенко там кудысьці уцёк. Стебаться можно, но просто не трэба неадекватно оценивать своего, скажем, противника, беларускага дыктатора. Калі ўжо, мне здаецца, 20-го года хапіла для разумных людей разумець, калі думали, что вот улетит Лукашенко, а никуда он не улетел и никуда не утек. И в этом сенсе, конечно, тут, калі пачаліся все это сцёбы, сцёбамі, але вы ж серьезно потым в жыцці разлічваеце нейкі палітычны аналіз, робіце, сыходзячы з таго, што Лукашенко в нейкі момант кудысьці там уцечэ, не уцечэ. Вот ён такі, только ногами наперад, разумееце? Віталь, тады прапановам паўдзельнічаць у нашым апытанні. Чаго, уласна, Лукашенко паехаў у Кітай? У нас 4 варыянты. Мы адкінем все астатнія. Мы паўдні сёння ў рэдакцыі сцебаліся, там і па гарбату, там і панду пагладзіць, рознае. Але калі сур'ёзна, па абарону ад Пуціна, па абарону ад Зеленскага, засумаваў па сваім сябры, бо ён так падкрэслівае, што яны такі сябры-сябры. І каб наведаць, альбо каб наведаць выпускны колі. Я беру першыя два, па абарону ад Пуціна і Зеленскага в адным флаконе. Паколькі, наконт сябра, то сам Лукашенко 100 разоў гаварыў, зараз уже не гаворыць, але некалькі разоў раней, што в палітыцы не бывае сяброў, і у мяне няма ніякіх сяброў у палітыцы. Кожны раз вспоминаю, так, калі ён кагосьці называе сябрам. Але 17 разоў ён быў у Кітаі. Некалькі разоў кітайскія лідары, в тым ліку Сі, таксама прыязджалі сюды. Так што в гэтым сэнсе кітайскі вектор, ён вельмі актыўны, і зразумела чаму. Сапраўды, Лукашенко спрабуе знайсці нейкую процівагу уплыву Расіі менавіта ў Кітаі. І гэта такая палітыка, якую пры сім тым, што можна стебацца і гаварыць, но она дастаткова адэкватная, в тым сэнсе, што, мне здаецца, любы іншы, нават дэмакратычны лідар Беларусі спрабаваў бы рабіць тое самае, знайсці апірышча ў Кітаі. Канешне, калі нейкая ідэалогія это дазваляе, з улікам, што Кітай не дэмакратычная дзяржава, і гэтак далей, і правы чалавека там парушаюцца. Але, нягледзячы на гэта, все спрабуюць з Кітаем мець нармальныя адносіны, і еўразвяз, і любыя іншыя краіны. Так што, асабліва, гэта такая стаўка, яна, разумееце, нават в пэўным сэнсе взаемазацікаўленая. Бо Кітаю таксама, не хацелось бы, каб Расія станавілась такім рэгіянальным уплывовай дзяржавай, рэгіянальным монстрам. То бок Кітаю не хацелася б, каб Расія там захапіла Украіну, анексавала Беларусь. Узмацнення Расіі Кітаю не трэба. Абсолютно. В гэтым сэнсе, таму Кітай падтрымлівае, так сказать, словамі, прынамсі, нейкі там, вы заўважылі, напэўна, што была такая заява Кітая па выніку сустрэчы, што Кітай падтрымлівае суверэнітэт і тэрытарыяльную цэласнасць Беларусі. І вот только пытанне, ад каго
ідзе пагроза міру, да? Ад каго ідзе пагроза? Ці эта пагроза ідзе з пункту гледжання Китая ад Расіі, ці яна ідзе ад Украіны і Захаду, як калектыўнага Захаду. Там не сказано. Там в китайском стиле сказано менавіта такая обтекаемая заява, что мы за суверэнітэт Беларусі. Але я вот тут хочу сказать, что ну, при всім тым, что гэта ну, палітыка в пэўным сэнсе такая абгрунтаваная Лукашэнкі, что ну, занадта на яе уже разлічваць, спадзявацца не варта. В свой час і Украіна до 22 года развівала самыя розныя, самыя лепшыя адносіны з Китаем, самыя розныя праекты, тыя ж самыя праекты ну, всякіх менавіта лагістыкі, транспартныя, і хвалілася гэтым. І нават я памятаю, як украінскія палітыкі, палітолагі казалі, што калі ўжо паўстала пагроза расійскага ўварвання, што Кітай, маўляў, гэтага не дазволіць. Кітаю гэта будзе невыгадна. Кітай выступіць супраць. І што? І ну, Расія праігнаравала Кітай і ўсіх і свае, скажем так, нейкія рацыянальныя інтарэсы. То бок калі раптам Расія нешта самое недоброе надумая в дачыненні да Беларусі, ад падключэння Беларусі вайну да анексіі, Кітай, может быть, выкажа чарговай заявай, што мы за суверэнітэт Беларусі. Але нічого не зробіць. Вот што трэба разумець таксама. Калі казаць увогуле пра мэты Китая, што ён хоча ад Беларусі, бо ведаем, што зараз адпрацоўваюцца новыя маршруты, у якія Пекін укладае мільёны долараў праз Каспійскае мора. Беларусь і Расія праз санкцыі, праз вайну цяпер ужо не разглядаюцца як нейкія лагістычныя кропкі, ці ўсё ж таки разглядаюцца? Не, тут і то, і другое верно, в тым сенсе, што ён і разглядае гэты беларускі маршрут як важны, і будуе новыя. Паколькі все яйкі в адзін кошык не трэба класці, там можа быць нестабільнасць, там можа быць нестабільнасць. Вогуле значная частка, большая частка гандлю Китая, яна ідзе морам. Вось, толькі невялікі працэнт ідзе па зямлі, праз Беларусі, вот другі будзе маршрут там праз Казахстан, Азербайджан, праз Каспійскае море і зноў да Турцыі па мору, а там уже далей на всю Еўропу. То бок гэта не значыць, што вось, калі зараз Кітай распрацоўвае альтэрнатыўны маршрут, што ён забудзе пра гэты беларускі маршрут. Гэта па-ранейшаму застаецца даволі важным, і навошта ну, ёсць тое, што ёсць, навошта падсекаць, што называецца, рубіць тую курыцу, якая дае вот гэтыя транзітныя яйкі. Гэта ён абсалютна не абмінае, таму ну, нейкае уключэнне Беларусі непасрэднае ў вайну з нейкімі самымі военными негативными наступствами, безумоўно, ставіць пад пагрозу гэты транзит, што не задаволіць ні Кітай, ні Польшу. І мы памятаем, калі былі канфлікты вакол межы, што як адразу прыязджаў кітайскі прадстаўнік і в Польшчу, і ў Беларусь, так сказаць, мірыў, спрабаваў, і ну, доўга гэта не пратрымлівалася. Тады некалькі тыдняў была, так сказаць, зачыненая мяжа, паколькі, да, Кітаю гэта не падабаецца. Вось в гэтым інтарэс, але яшчэ, адказваючы на ваше пытанне, ну, спецыфіка сітуацыі, што Кітай паўсюль пашырае свой уплыў, асабліва эканамічны, інвестыцыйны на ўсе краіны. Вельмі актыўна ў Афрыцы, ў Лацінскай Амерыцы, і там большасць краінаў гэтаму, ну, ці супраціўляецца, ці вымушана паддавацца, там, як, напрыклад, вот, кажуць, занадта там Чарнагорія, Македонія, залежныя ад Китая сталі. А Беларусь не адзіная краіна, якая сама просіць Кітай, прыходзьце з інвестыцыямі, вот зараз Напков выступал, прыходзьце з вашымі тэхналогіямі, вялікі камень. Чаму? Для гэтага вот палітычнага даху, што мы з Кітаем сябры, Лукашенко гатовы, ну, ісці на пэўныя эканамічныя саступкі. В чым яны выражаюцца? Як ні з кім, толькі з Кітаем такі вялікі негатыўны таваразварот. Маецца на ўвазе, што 6 мільярдаў? 6 мільярдаў сальда негатыўнае перавышае экспорт Беларусі нізкі, а імпорт Китая, і в выніку атрымліваецца 6 мільярдаў негатыўна сальда. А Лукашенко ж все гэтыя гады кожнаму паслу, на кожнай нарадзе ў МЗС Міністэрства замежных спраў кажа, што трэба ад замежнага гандлю, каб быў экспорт наш, каб нашы тваражкі, сыркі, трактары прадаваліся где заўгодна. Вось, а тут такая, ну, просто катастрафічная дисбаланс, розніца, і Лукашенко на это ніяк не рэагуе. Паколькі ён эканамічна прадаўліваецца перед Кітаем, каб вот это была палітычная падтрымка, Кітай наш вялікі сябар, наш старэйшы брат. Вось, і на гэта ён гатовы нават ісці на такія, ну, фактычна, можна сказаць, эканамічныя страты, якія несе гандаль з Кітаем.
просто дзеля таго, каб... А Кітай все это бачыць і ест, што называецца. Ну чаму, калі нейкая краіна сама дазваляе, пускае себе, іншыя супраціўляюцца, нейкія тарыфы ладзяць там, нейкія гандлёвыя войны ведуць з Кітаем, а Беларусь сённяшняя сама запрашае Кітай, закупляе все кітайскае, ад тэхналогій да аўтамабіляў. Чаму б Кітаю не радавацца? Только за тое, што Сі яго прыме і скажа, што мы падтрымліваем суверэнітэт Беларусі. Ну вось можна сказаць, што вымалёўваецца цана. Цана вось гэтага псеўдасяброўства. Між тым, калі мы разважаем пра тое, што Беларусь Кітаю патрэбная, хай гэта адно яйка ў кошыку з яйкамі, але ўсё-такі ёсць ад яе сэнс і карысць, то вось беларусы Кітаю патрэбныя ці не патрэбныя. Тут гаворка пра вось гэтыя заявы Лукашэнкі і пра тое, што мы давайце будзем працаваць з тэхналогіямі кітайскімі. І давайце наша ввогуле задача, ледь не нацыянальная ідэя, это працаваць на дабрабыт, на тое, каб было добра кітайскаму народу. Я читаю гэта, у меня вушы вянуць. Вот беларусы патрэбныя вось так ці як бы як? Ну да, чего не скажешь, чего не зробишь для того, каб товарищ Сі похвалил и погладил по головце, да? Ну, это, конечно, сапраўды ганебна слухаць, наколькі ўжо Лукашенко, скажем так, прагінаецца. І гэта кажа пра тое, што сапраўды, як там твой варыянт гучаў, што абараняцца ад Пуціна, напэўна, гэта павінна быць самая папулярная, так сказать, версія. Это самая папулярная, 55%, а по оборону ад Зеленскага 0. 0, да. Да. І это сапраўды так, паколькі, першыню за столькі гадоў, наколькі я памятаю, кожны раз мы все гэта аналізуем, абмяркоўваем, каб сустрэча Лукашэнкі і Пуціна была настолькі зачынена, ніводнага не прасачылася ні в тэлеграм-каналы, нікуды ніводнай інфармацыі, каб яны самі нічога афіцыйна не сказалі, іхнія прадстаўнікі дэ-факта нічога не сказалі. Зрэшты, крышачку сказалі, Віталь. Ну так, вельмі умоўна і вельмі бессэнсоўна. Я б хацеў бы проста прывесці гэтую фразу. Я, напэўна, ведаю эту фразу. Так, падчас інтэрв'ю расійскаму прапагандысту Павлу Заробіну Владзімір Пуцін распавёў, як Лукашенко адрэагаваў на ультыматум Владзіміра Зеленскага. Зрэшты, менавіта гэты фрагмент, прысвечаны Лукашенку, у прэс-службе Крамля адрэдагавалі, яго папросту прыбралі. Але давайте послухаем. Это не вызывает какой-то паники со стороны президента Лукашенко. Он подходит к этому очень спокойно, уравновешенно, взвешенно. Мы ему благодарны за те усилия, которые предпринимает Александр Григорьевич на этом направлении. Особенно это касается решения гуманитарных вопросов, в частности, обмена военных пленных. Как мы помним, в Минске же начинались когда-то переговоры в 2022 году. Потом по предложению украинской стороны мы перебрались в Стамбул. Но в Минске же были заключены соглашения по урегулированию взаимоотношений между Киевом и Донецком. К сожалению, знаем об этом теперь точно. Ни украинская сторона, ни наши западные участники переговоров не собирались выполнять этих соглашений. Но это другой вопрос. А важно, что Беларусь предоставляла нам всегда свою территорию, свою площадку для ведения переговоров. Уверен, что если дойдет дело когда-то до переговоров, мы можем использовать тоже белорусские возможности. Я знаю позицию Александра Григорьевича. Он готов всячески поддерживать все, что направлено на решение спорных вопросов мирным средством. Беларусь прадстаўляла Расіі пляцоўку не толькі для перамоў, але і для нападу на Украіну, пра што спадар Пуцін не ўзгадаў. Тым не менш, вось пляцоўка для перамоў як Менск, як пра гэта, напэўна, ўжо цяпер і Крэмль кажа, не толькі Александр Лукашенко, але калі вярнуцца вось да гэтых двухдзённых перамоў паміж Пуцінам і Лукашэнкам, нічога не вядома. Але што ж магло там абмяркоўвацца? Ну, вось менавіта па тых нешматлікіх фразаў і па нейкіх папярэдніх заявах мы толькі можам нейкія лагічныя будаваць версіі. Ну, перш за ўсё, сапраўды вось гэты словы Пуцін, дарэчы, дам рэпліку, бо нармальныя ж людзі не будуць там глядзець это інтэрв'ю, но такое забаўнае, бо трошкі, калі ён казаў пра Лукашэнку, так, неяк ад сябе казаў, а потым, калі ён казаў пра вялізныя поспехі расійскага войска, відавочна чытаў суфлёр,
И там такие, ну, не подумали, что он называл лесні дамы, там вулицы, там на неких вёсках этих, за которые змагаецца расійская армія, што яны ўжо доевали там 368 домов на першай там кривой вулицы и вот и так далее. И так это выглядало все незграбно, вось. Але что тычыцца, вернемся до наших баранаў, як кажуць французы, что тычыцца вось гэтых перамоваў, то, ну, сапраўды гэтыя словы Пуціна кажуць про тое, што про тую версію, што Лукашенко, магчыма, сапраўды прывёз ему нейкі, ну, ці план, ці прапанову ад украінцаў. Сам жа ён признал, что его вот тут побач со мной сидели украинцы, это он там российскому послу сказал, и потом, ну, Павел Латушко назвал это прозвище, это кіраўнік внешней там разведки Министерства обороны Украины, які приезжал в Минск, и, напэўна, ён привез некие прапановы, может быть, хотя бы не по полному там некому замерению, а по неких, умовно скажем, прыняцця правилах войны. И можем сказать, что Путин на это уже в неделю, выступаючи там на съезде «Адзінай России», адрэагаваў на это, калі сказал, что вось нам прапаноўваюць спыніць гэтыя удары далёкасяжныя па тылах, але мы на гэта не пойдзем, мы будем працягваць, паколькі у нас там шматлікія поспехи на фронте. Вот явно, что Украина прапановала як? Відаць, праз Лукашенко. И таму Путин заговорил, что вот Лукашенко заўсёды готовы представить пляцоўку. Таксама это сведчыць про тое, что хоть ён тут нам всім, Лукашенко, клянецца, что ён не любіць быць пасярэднікам, что ён не любіць гэтае само слово, але ж відавочна он зноў про это говорил Путину, что ён-то готовы, для яго это той самый паліталагічны туз, калі выцягнуць, калі будуць перамовы ў Беларусі, калі ён зноў будзе падаваць там каву, там ці ваду, ці што-нибудь яшчэ, і калі ён будзе сидзець паміж імі, калі ён будзе ва ўсіх СМІ, і галоўнае, што суб'ектнасць і статус падвысіцца. Ну, але я не ведаю, наколькі на сёння можа это прыняць Украіна. Всё жыццё в наших эфирах я казаў, што для Киева гэта непрымальна. Хто ведае, можа так павернецца сітуацыя, што это раптам стане прымальным. Но на сёння відавочна это выглядае дастаткова фантастычным. Так што вось пра гэта ішла размова. Ну і безумоўна, як многія, так сказаць, ацэньваюць, адпетляў. Такое папулярнае слово стало Лукашенко ад нейкага патрабавання России больш актыўна вцягнуць Беларусь вайну ці не. Ну, выглядае, што пакуль так, па гэтых словах Пуціна і іншых нейкіх такіх ускосных прычынаў. Ну і плюс, да, паехаў ў Кітай, каб там сказалі, што суверэнітэт Беларусі для Китая вельмі важны, да. Виталий, я только хотел все-таки удокладнить. Вот наконт твоего сцверджання, что там Киев не погодится. Мы ведаем, что Киев неаднойчы официально выказывался наконт того, что мы не погодимся на пляцоўку Менску, але... Я ж сказал, что, может быть, это калі-нибудь можа измениться под неких абставінах. И вось ці не выглядае так, что пэўныя працэсы в гэтым кірунку могуць ісці, улічваючы, что калі перадаюць украінцы план Путіну, выкарыстоўваюць па сутнасці Лукашенку як такого пасярэдніка, то што тады будзе замінаць, каб і Менск зноўку выбраць як такую пляцоўку? Ну, сапраўды, будзе замінаць тое, што на гэты момант ці ўдасца Беларусі застацца, ну, в той ступені не ўцягнута, якая хаця бы ёсць на сённяшні момант. І Лукашенко можа гэтаму паспрыяць, як вось калі узгадваць ультыматум, і Зеленскі казаў, прыбяры. И теперь вось, ну что еще? Я патрэбны як бензин перамоўная пляцоўка. Калі вы мяне вцягнеце, он, напэўна, это кажа адным і другім, то все, тады, ну что, полететь все, и перамоўнай пляцоўкі не будзе. Где вы там будете шукаць? Где-нибудь там в Турции, там, ці Швейцарии. Навошта вам это, калі у вас ёсць Беларусь, где все зручней, и близко, и надзейней. Ну, карацей, гэта будзе для яго, канешне, ну, таким мінусам, который назаўжды закрые гэтую ситуацию. Вось. Але, ну, я думаю, что мы будем под гэтым прэсам, под гэтым гнётам гэтай тэмы, ці будзе Беларусь вцягнута вайну, жыць як мінімум некалькі месяцаў. Чаму я кажу некалькі месяцаў? Бо там чарговая сустрэча Сі і Трампа, і можа быць тады, калі яны паміж сабой разруляць, то ўжо больш актыўна пачнецца, ну, ціск на Киев і Москву для того, каб прыходзіць да нейкага замірэння. Я тут могу погодиться с Зиновным Поздняком, который у нас на Белсайте недавно довольно яркое интервью дал, и маю на увазе по проглядах довольно широкое, где, ну, ён казал, что сапраўды ситуация вось можа висеть некалькі, і в жніўні, маўляў, может быть самый негатыўны момант. Магчыма, я вот з гэтага ж сыхожу, что
ну, альбо нейкім бакам захочацца сарваць это яшчэ да сустрэчы Сі і Трампа. І тады гэтыя намаганні, ну, перш за ўсё, Расія, безумоўна, па ўцягванню Беларусі вайны могуць быць как бы пашыраны, бо Расія зараз бачыць, што не то, што праігрывае, но негатыўна для складваецца вайна з улікам удара ўкраіны. І трэба што в адказ? Трэба нейкая эскалацыя. Якія варыянты эскалацыі? Ну, там правакацыі плюс нейкія дробныя напады на краіны Балтыі. Другое, может быть, нават удары по нейкіх умоўных па Жэшаву, па польскіх, румынскіх гарадах, дзе ёсць доставки і ну, лагістика для пастаўлення украінцам узбраення. Маўляў, раз вы б'ёце по наших расійскіх там, то мы можем бить по ваших заходніх, адкуль ідзе узбраення. Ну, третье, нават слых говорить не хочется, это тактычны ядерный удар. Вот некоторые варианты эскалации, одни из них больш верагодныя, другие, спадзяюся, менш верагодныя. Але ну, не абавязкова, што Пуцін прыме, што трэба ісці на эскалацыю. Можа, ён все, як заўсёды, будзе так, палавінка на палавінку, але, можа быць, его пераканаюць, што калі мы не пойдзем на эскалацыю, не напалохаемся іх, мы прайграем вайну. І ён пойдзе на эскалацыю. І варыянт включить Беларусь, это один з тых 3-4 варыянтаў радыкальнай эскалацыі. Зрэшты, вось калі кажуць пра эскалацыю, то сам Лукашенко пакуль так не выказваецца рэзка на адрес кіраўніцтва Украіны. Тым не менш, ужо мы чулі ад розных чыноўнікаў лукашэнкаўскіх гэтае слова, і вось апошняе на паседжанні Рады бяспекі ААН, пастаянны прадстаўнік Беларусі УАН Валентин Рыбакоў казаў пра тое, што недапушчальныя ніякія такія рэзкія выказванні на адрес, бо мы можам там, маўляў, адказаць. Аднак пацвердзіў, што Беларусь і Украіна вядуць канфідэнцыйныя вось такія перамовы. Гэта значыць, што яны раней веліся яшчэ да гэтага ультыматуму, ці яны вось пачаліся пасля вось беспасярэдняга? Ну, думаю, розны ўзроўні. Безумоўна, яны веліся на ўзроўні там памежных і спецслужбаў. Это памятаеце, калісьці хтосьці выдаў там, што польскі бок вядзе з беларускім на ўзроўні спецслужбаў нейкія перамовы. Там давно, некалькі месяцаў назад. І все пачалі, ой, этого не можа быць. Я яшчэ нашым эфіры сказала, это все нормально, это натуральна, гэта ёсць, это адбываецца. І тут літаральна тое ж самае было ўжо цяпер на больш высокім польскім узроўні пацвердзілі, што ясна, што ведуцца, ну ёсць нейкія рэчы, якія трэба абмяркоўваць, і без этого просто можа пагоршыцца сітуацыя. Што тычыцца тут, то так, в гэтым выступленні УАН я б нават недавно Валер Кавалевскі в Фейсбуку такі даволі глыбокі аналіз даў, і он звярнуў увагу, то, што вот нам, можа быць, варта падкрэсліць тое, што беларускі бок пры ўсіх там абвінавачаннях, ён не сказаў, што это Украіна, ну, скажем, устроила гэты інцыдэнт з аўтобусам, вось, напрямую. І таксама, вот, як ты правильно прадставаў, сказаў, што лепш перамовы, ну, это ж вот сённяшняя мантра Лукашенко, нават што при расійскім пасле сказал, вы нас не ўцягвайце, Борис Грызлов, как его, Владимирович, ну, он так да его звярнуўся. Я ведаю, што вы типа спрабуеце, но не трэба нас цягваць. І потым за некалькі там хвілін, некалькі разоў трэба дамаўляцца, паўтарыў просто, ну, гэта для яго зараз сапраўды адзіная магчымасць. Трэба дамаўляцца, і ён разумее, что вступление Беларуси в любой ситуации вот, в полноценные боевые действия, как мы называем войну, это политическая смерть, так ці иначе.